Мы разабралі старую кухню, прыбралі смецце, вызвалілі прастору і быццам ачысцілі паветра. Параўнялі, як сумелі, сцены і ўзяліся за колер. Фарбавалі столь, падбіраючы адценне, якое стварае настрой. І вось прастора пачынае дыхаць па-новаму. Хочаш зрабіць кухню бюджэтна, прыгожа і сучасна? Сакрэт просты. Бяры і рабі сам. Мы абралі кухонны канструктар IKEA. Уключылі свайго ўнутранага дызайнера і пачалі ствараць кухню сваёй мары. Прыехала куча коробак, і тут пачалася сапраўдная прыгода. Раскладваем дэталі, шукаем патрэбныя шрубкі, спрабуем разумець схему, часам блытаемся, але ўсё роўна рухаемся наперад. Збіраем па інструкцыі ці па інтуіцыі. Галоўнае, каб шрубы былі на месцы. Рабіць нешта сваімі рукамі – гэта пра цярплівасць, камандную працу і асаблівы кайф, калі нешта атрымліваецца. Паступова ўсё становіцца на сваім месцы. Халадзільнік, пліта, пасудамыйка, шуфлядкі роўненька зачыняюцца, дзверцы адкрываюцца. Усталёўваем верхнія шафікі, робім крок назад і разумеем. Вось яна, наша кухня. Прыгажосць, утульнасць, менавіта тое, што хацелася. А вам падабаецца?